Мы ж працягваем асвятляць агітацыю на выбарах у каардынацыйную раду трэцяга склікання. Сёння сканцэнтруемся на двух блоках: воля і незалежныя беларусы. Воля фігуруе пад нумарам 2, а ўзначальвае гэты спіс былы баец палка Каліноўскага Александр Клачко з пазыўным Кусь. Раней спіс ачольваў Вадзім Кабанчук, намеснік камандзіра палка Каліноўскага. Аднак ён мусіў сысці са спісу праз пастанову каліноўцаў, што дзейныя ваяры не могуць удзельнічаць у выбарах у каардынацыйную раду. Усяго ў спісе 20 асобаў, сярод якіх сустракаюцца і вядомыя прозвішчы. Напрыклад, паспрабуюць заваяваць месца ў радзе і блогеры Александр Кабанаў ды Сергей Пятрухін. Слоган спісу гучыць так: «Твой голас, твой унёсак у дэмакратыю». Паводле старшыні спісу Александра Клачко, місія спісу, цытата, «аднаўленне, захаванне і ўмацаванне дзяржаўнага і народнага суверэнітэту Беларусі, тэрытарыяльнай цэласнасці Беларусі». Сярод найважнейшых доўгатэрміновых задачаў Клачко азначыў вывад нашай краіны з-пад гібрыднай акупацыі, зрынанне Лукашэнкі і развіццё нацыянальнай культуры. Дзеля дасягнення гэтых мэтаў удзельнікі спісу «Воля» робяць стаўку на развіццё і ўзмацненне беларускай вызваленчай арміі. Спіс «Незалежныя беларусы» ідзе пад 7 нумарам, а ўзначальвае яго блогер Максім Шабуцкі, які ў свой час таксама быў чальцом палка Каліноўскага. Блогер кажа, што пайшоў з баявых пазіцыяў пасля трагедыі, якая адбылася з батальёнам «Літвін» у Чарнігаўскай вобласці, калі загінулі некалькі байцоў. Пасля гэтага ён працаваў у штабе палка. Назваў ён яшчэ 3 прычыны, праз якія пайшоў з палка. Гэта праблемы з лідарствам, як іх бачыць блогер, нязгода з кадравай палітыкай палка і нязгода з палітыкай штабу. Максім Шабуцкі лічыць, што менавіта сілавы элемент – атрыбут перамогі беларусаў. Трэба яднацца з беларускімі добраахвотнікамі і харугвамі і рабіць адзіную вайсковую арганізацыю. А палітычныя праграмы – гэта для краінаў, што не маюць вайны. Паводле старшыні выбарчай камісіі Алены Прыходзькі, спіс «Незалежныя беларусы», на адрозненне ад «Волі», не пазіцыянаваў сябе як парамілітарны і выканаў гендерную квоту на 40% жанчын. Слоган «Незалежных беларусаў» – «Першыя выбары, дзе ваш голас палічыць». Выбары ў каардынацыйную раду пройдуць з 25 да 27 траўня. Галасаваць онлайн можна будзе і з Беларусі, і за мяжою. За тэхнічны бок выбару адказная каманда Паўла Лібера, сузаснавальніка праекту «Новая Беларусь». Першыя вынікі будуць абвешчаныя не пазней за 29 траўня. Падаць скаргі можна будзе да 8 чэрвеня. Канчатковыя вынікі выбараў ў каардынацыйную раду абвесцяць 8 чэрвеня, а першае паседжанне рады трэцяга склікання мае адбыцца 15 чэрвеня. Спадарства, працягнем гэтую тэму. Сергей Беспалаў, спіс «Незалежныя беларусы», кандыдат у каардынацыйную раду са мною студыі. Добры вечар. Вітанне. А на відэасувязі Пётр Маркелаў, спіс «Воля», таксама кандыдат у каардынацыйную раду. Добры вечар. Добры вечар. Два спісы, і я глядзеў на тое, што вы прапануеце ў гэтых спісах, вельмі падобныя гэтыя прапановы, але чаму не разам, Сергей? Ну, ўсё ж такі ёсць некія, відаць, адрозненні. У нас ўсё ж такі там Максім Шабуцкі вырашае ўсё, і наколькі я ведаю, яго ёсць там нейкі са штабам кантратацыі палка Каліноўскага, а там, ну, спачатку быў Кабанчук, то зараз уже іншы чалавек, наколькі я ведаю, стаў лідарам. А што прапануеце вы? Мы асноўна гэта празрыстасць. Мы хочам пабачыць увогуле, што адбываецца ў каардынацыйнай радзе. І каб там была празрыстасць. То бок, тое, што вы назіраеце зараз, вам не хапае празрыстасці? Ну, першыя два склада, асабліва другі, там не было ніякай празрыстасці. Там людзі, ну, як бы назначаліся, наколькі мне вядома. І людзі нават сыходзілі. Той жа Латушка сышоў, і потым Кабанаў сышоў. То бок, ну, не было празрыстасці. Спадару Пётр, чаму вы не гатовыя да паяднання і ў чым розніца паміж вашымі спісамі, магчыма, патлумачыце, чаму няма згоды? Так, лідар спісу «Воля», зараз гэта Александр Клашко, ветэран, абаронца Кіева. Я ў спісе пад нумарам 17, то бок і не мною прымалася рашэнне пра фармаванне гэтага спісу. То бок, я думаю, ўсё ж такі, што з спісам Сергея Беспалова у нас шмат падабенстваў. Асноўная місія, як бы чаму «Воля» ідзе ў каардынацыйную раду, гэта стварэнне прававых умоваў для існавання беларускай вызвольнай арміі. Гэта наша асноўная задача. І таксама, як бы, у нас мы хочам дапамагаць ідзейным добраахвотнікам. Вызвольная армія якім чынам? На тэрыторыі еўразвязу?
У блок волі ўваходзіць прадстаўнікі амаль усіх парамілітарных арганізацый аб'яднання Беларусі. Гэта рух супраціў, гэта паспалітае рушэнне, гэта ліцвіны, гэта дзейныя і былыя ваяры палку Кастуця Каліноўскага і іншых арганізацый, Белпол, Байпол. І натуральна, што ваяры, якія ваююць, я не ваяваў, напрыклад. Яны не хочуць ісці таксама ў каардынацыйную раду, бо ўсё ж такі тыя, хто спецыялізуюцца на ваеннай справе, гэта іншыя людзі. Яны задача блока воля гэта якраз быць такім палітычным крылом гэтых парламентарных адзінак і прасоўваць іх парадак дня. Вось лідар спісу волі Александр Клачко ў інтэрв'ю нашаму тэлеканалу ў канцы красавіка распавёў, што калі яны трапяць у каардынацыйную раду, калі вы трапіце, то будзеце ствараць умовы тое, што вы кажаце, для развіцця беларускай вызвольнай арміі за мяжою. Я прапаную паслухаць гэтае меркаванне і вярнуцца да размовы. Мы павінны стварыць умовы для таго, каб наша мэта, наша місія, якую мы перад сабой ставім, яна была падтрымлівалася і была не была супраць законаў краіны, у якіх мы знаходзімся. То бок, па сутнасці, стварыць палітычныя умовы для ўзмацнення сілаў, якія могуць гэта зрабіць. Вось. Таму па першаму другому пункту я скажу так, гэта вызваленне Беларусі з-пад гібрыднай акупацыі і змена антыканстытуцыйнага рэжыма ў Беларусі. Мы заяўляем, што мы робім стаўку на развіццё і ўзмацненне беларускай вызвольнай арміі, якая па сутнасці сёння ўжо створана. У мэтах пашырэння дзейнасці беларускай вызвольнай арміі і яе ўзмацнення мы будзем намагацца стварыць палітычныя умовы для знаходжання беларускай вызвольнай арміі, яе чальцоў, на тэрыторыях тых краін, урады якіх дадуць палітычную і юрыдычную згоду на гэта. Вось такое меркаванне, але мы памятаем усе, як пару тыдняў таму здарыўся скандал, калі гаворка ішла пра тое, што міністр напісаў сахашчык ліст, дзе гаворыць пра тое, што нельга, барані Божа, нападаць на тэрыторыю Беларусі і рабіць нейкія такія крокі. Вельмі таксама гаворка ішла пра тое, што вельмі неахвоча да гэтага ставяцца еўрапейцы, партнёры тады. Спадар Пётр, вы думаеце, што гэта магчыма ў сённяшніх умовах, калі няма волі еўразвязу і краін еўразвязу? Так, першае, ніхто не збіраецца выходзіць у беларусах на Беларусь на танках там ці на машынах з кулемётамі, як можа нехта сабе ўяўляе. Не, мы хочам, але ў той жа час ёсць праблемы з працай гэтых патрыятычных парамілітарных клубаў. Гэта людзі, якія нават трэніруюцца без сапраўднай зброі, агнестрэльнай, але ўжо да іх ёсць пытанні ў, напрыклад, там літоўскіх спецслужбаў і ў іншых краінах. Падобная сітуацыя. То бок, як мінімум, трэба, каб не было такіх пытанняў да беларускіх нацыянальна-патрыятычных арганізацый, якія ў пэўны момант маюць сапраўды быць на месцы. Можа там не заехаць на танках, але быць на месцы і забяспечваць сапраўды грамадскі парадак у пераходны перыяд, бо ніяк мы ведаем, што гэтая лукашэнкаўская ўлада чапляецца за ўладу ўсімі даступнымі сродкамі. І, канешне ж, без наяўнасці сілы мы не зможам змяніць ўладу Беларусі, а нам, каб вызваліць паэзня вольных, каб нам трэба змагацца за Беларусь і не толькі словам, так, бывае, але і сілай. Ці не атрымліваецца, што ў каардынацыйнай радзе гэта змаганне толькі словам? Ці ўсё ж такі атрымаецца штось яшчэ? Шчыра кажучы, я не ведаю, як... Да таго, як я бачу, так, сапраўды гэта было словам. Можа быць, нешта зменіцца з трэцім гэтым прыходам. Але што вы хочаце прынесці туды? У нас таксама, я ж і з'яўляюся, акрамя таго, што там блогерам, я яшчэ і выходжу таксама ў паспалітае рушэнне, як кіраўнік грамадзянскага сектару. І мы таксама бы хацелі зрабіць крыло, якое была бы менавіта сіла. І у нас ўжо на ёсць на базе паспалітага рушэння, і то бок людзі трэніруюцца, у нас ёсць 5 харух,
это самое моцнае ў Белым стоку, ёсць ва Вроцлаве, і яно ўжо будуецца. Это, ну, і мы хацелі бы папросту як бы прывлекаць да гэтай увагу, каб людзі туды больш прыходзілі. Бо, ну, на жаль, зараз у пачатку вайны ўсе прыходзілі, было з чыстым сэрцам хацелі ісці, то зараз усе стаміліся. Мы гэта бачым, што людзі сыходзяць з усіх і парамілітарных у тым ліку, і вайсковых арганізацыяў, яны вяртаюцца ў Варшаву. Ёсць асацыяцыя ветэранаў, то бок мы бы хацелі неяк увагу менавіта ў гэтым накірунку таксама рабіць. Але таксама я назіраю за рознымі структурамі. Мы маем ўжо некалькі структураў нават ва ўкраіне, якія ваююць. Мы маем тут на тэрыторыі еўразвязу таксама розныя палітычныя і парамілітарныя сілы, якія таксама хочуць штосьці рабіць. Ці не атрымліваецца раздробленасць? І можа ёсць нейкі шанец паяднаць усіх? Бо як мы збіраемся вызваляць Беларусь, калі мы ўсе цягнем кудысьці ў свой бок? Я думаю, што гэтае аб'яднанне абавязкова будзе, але яно будзе як у 20-м годзе, калі, ну, калі ёсць перад чым аб'яднацца. У крытычны момант усе аб'яднаюцца абавязкова. Але зараз можа быць і добра, што ўсе як бы і так разрознена, але ў такіх маленькіх структурах яны могуць лепш сябе паказаць. А прыйдзе крытычны момант, усе аб'яднаюцца абавязкова. Слухайце, яшчэ ёсць такі момант, што, вядома, калі даходзіць да выбараў, то згадваюцца ўсе грахі. І вось у канцы красавіка ў эфіры Еўрадыё Максіму Шабускаму ад імя гледача з нікам жыве задалі пытанне, ці не хоча ён папрасіць прабачэння за тое, што у ранейшых відэа выступаў на фоне сцяга Савецкага Саюзу. І вашай увазе кавалак адказу Максіма Шабускага, лідара спісу. Печальный очень момент, то, что сегодня на геополитической арене произошла монополизация Российской Федерации вот этой победы в Великой Отечественной войне. Это один момент, это вопрос политики, не политики, но по этому флагу, честно скажу, есть мнение живее, есть мнение мое, есть мнение миллионов, но мне кажется, было бы, наверное, корректнее просто подождать до того отрезка, когда последний там ветеран умрет, который считают действительно это флагом победы, а потом уже там его, пускай делать с ним что угодно, хоть в музей, кто хочет что-то негативное, но пускай эти люди, давайте им уже дадим дожить, потому что значительная часть из них, я не хочу говорить про пропаганду, насколько они подвержены, не подвержены, все мы видим, какая огромная информационная война идет, но просто чисто по-человечески эти люди прошли войну, и я помню неоднократно в Беларуси, когда на 9 мая задавали эти вопросы, что для вас это знамя, они говорили, для нас это знамя победы, и то, что сегодня под этим знаменем в Украине совершаются преступления, ну не нужно это смешивать. И просто чисто из человеческих каких-то категорий оставьте вы уже этих ветеранов, дайте им дожить. Будем мы уже тут новую страну с новыми флагами строить. Оставьте историю историкам. И вместо того, чтобы вот эти вот советы работать лучше, делать что-то конструктивное, а не тут про флаги дискуссию устраивать абсолютно некорректные. Прошу прощения от себя просто. Покиньте историю историкам, каже лидер вашего списка Сергей, ці вы згодны з гэтым? Цяжкае пытанне, шчыра кажучы. Сапраўды шмат людзей, які там, асабліва ветэраны, там яны засталіся і яны лічаць гэта як, ну, знамя перамогі. Але, ну, але некаторыя нацысты і Гітлера лічаць героем. Так, згоден. Ну, для мяне гэта не сцяг перамогі, на жаль. А можа і не на жаль. Таму што, ну, апошнім часам гэты сцяг выкарыстоўваецца менавіта супраць Украіны, супраць беларусаў таксама. Таму я так не лічу. Спадару Пётр, вы збіраецеся ісці ў каардынацыйную раду з якімі гістарычнымі пастулатамі? Мы беларусы, мы нацыя, якая зараз амаль згубіла сваю дзяржаўнасць. У нас прарасійскі прэзідэнт, у нас тысячы палізняволеных, беларуская нацыянальная дэмакратычная супольнасць вымушаная жыць у эміграцыі. І, ну, нам трэба вяртаць нашу зямлю і усталёўваць на ёй свой беларускі парадак, так? І калі, ну, і бел чырвоны белы сцяг. Вось. Ну, а так, канешне, беларусы нашчадкі вялікага княства літоўскага разам з Літвой, і вялікі дзякуй Літве, якая зараз нам дапамагае. Вось, ну і трэба быць незалежнымі разам.
Гэта не пужайце, не гістарычны экзамен, хутчэй пытанне з таго, што вы прапануеце беларусам. Таксама ўзнікае пытанне агульнага характару. Навошта ўвогуле каардынацыйная рада і навошта нам патрэбныя гэтыя выбары? Чаму мы павінны галасаваць? Это цудоўнае пытанне, якое шмат людзей задаюць. І, ну, я маю адказ на яго. Справа тым, што, ну, мы апынуліся ў вельмі незвычайным становішчы. Такое не адбываецца кожны год, кожны 10 год. Так, это вельмі крытычны экзістэнцыйны крызіс для беларускага нацыянальнага руху. І у такія часы, да, просто неабходны нейкі з агульнай логікі, неабходны нейкі калегіяльны выбарны орган, які б змог прымаць рашэнні нейкія таксама стратэгічныя, тактычныя і прадстаўляць беларусаў на міжнароднай арэне. Ну, нам трэба, як старыя часы, людзі збіраліся там недзе на гары, там старэйшыны, і вырашалі, куды рухацца трайбл, племені. Ну, в прынцыпе, аналагічная сітуацыя, нам трэба, беларусам трэба недзе сабрацца, на некай пляцоўцы, прадстаўнікам розных палітычных групаў, розных ідэалогіяў, і да нечага дамовіцца. Дамовіцца пра тое, як мы будзем вызваляць Беларусь, бо час вяртаць Беларусь. Стратэгічны орган на міжнароднай арэне, кажа спадар Пётр. Сергей, у мяне ўзнікае пытанне. Святлана Ціхановская літаральна напярэдадні сустракалася з у НАТО, першая такая гістарычная сустрэча з Йенсам Столтенбергам. У гэтай сітуацыі ці ўсё ж такі гэта не прадстаўленне на міжнароднай арэне? Відавочнае прадстаўленне. То чаго нам не хапае? Ну, гэта сустрэча, ну, яны сустрэліся, пагаварылі і разышліся, правільна? То прыедзе каардынацыйная рада сустрэніцца пагаварыць. Ну, спікер новы абраны. Магчыма і так. Але ж усё ж такі, ну, Светлана Ціхановская таксама выкарыстоўвае там сваю ролю, яна ездзіць як прадстаўнічы орган, але ў нас жа трэба і сілавы блок таксама будаваць, бо, ну, на жаль, спадар Сахашык, як бы, ўжо колькі там, другі год існуе ягоны гэты кабінет. Чаму вакол Сахашыка не могуць дамовіцца гэтыя структуры? Ну, былі такія спробы, был жа і полк пагоня, і іншыя, ну, не могуць дамовіцца, відаць, не давіраюць. Вы лічыце працу Сахашыка правальнай? Лічу, на жаль, так. А вы спадару Пётр? Я абсолютно не зразумеў ту штуку, якая здаралася з Сахашыкам там пару тыдня таму, якую вы згадывалі. У мяне няма нейкай дадатковай інфармацыі, каб прадставіць. Але наконт Светланы Ціхановскай, ну, гэта сапраўды там большы шмат вельмі беларусаў падтрымалі ў 20-м годзе. Але, ну, ніколі ж не абіраецца лідар на заўсёды, так? Заўсёды ж ёсць выбары, у іх ёсць нейкі тэрмін. І, ну, і гэта не выбарны орган, аб'яднаны пераходны кабінет ці офіс Светланы Ціхановскай, гэта не выбарны орган. А каардынацыйная рада таксама пакуль што не выбарны орган, пакуль што. Так, мае быць, але будзе выбарны, выбары праз 2 тыдні там спалова. А калі там прагаласуе 2000 чалавек, гэта будзе выбарны орган? Гэта так, гэта будзе выбарны орган, бо 2000 чалавек гэта лепш, чым, ну, чым не выбарны, адсутнасць выбарнасці. Так, таму што, ну, калі чалавек займаецца адным і тым жа там гадамі, ён пачынаюцца ўжо прыватныя нейкія інтарэсы, перасячэнні прыватных інтарэсаў, асабістых інтарэсаў і як бы. То бок вы лічыце, што орган, то бок вы лічыце, што орган, які выберуць 2000 чалавек умоўна, можа паслаць у адстаўку абраную прэзідэнтку Ціхановскую. Ну, я спадзяюся, што ўсё ж такі не 2000 прагаласуюць, канешне, на выбарах. А тут паслаць адстаўку, я лічу, што так, павінен быць кантроль, што каардынацыйная рада павінна кантраляваць офіс Светланы Ціхановскай, канешне, бо, ну, яшчэ раз, гэта людзі, яны робяць вельмі важную справу і зрабілі ўжо вельмі шмат. Але проста ва ўсіх вялікіх арганізацыях людзі, яны будуць імкнуцца займаць статус-кво, яны будуць імкнуцца заставацца на сваіх пазіцыях. Так? І гэта прыватныя, асабістыя інтарэсы, яны заўсёды будуць перасякацца з агульнанацыянальнымі інтарэсамі. Таму вельмі важна, калі ёсць такая у нас перамога, Светлана Ціхановская, вельмі важна гэта выкарыстоўваць і надалей, то бок усталяваць нейкія механізмы кантролю. Насамрэч, вельмі добра было б, я вашу там слушку ўжо пра гэта казаў, каб Светлана Ціхановская патрымала сапраўды КР, расказала людзям пра КР і як прысягнула на вернасць КР нават. У мяне яшчэ адно пытанне, спадару Сергей, глядзіце, тут калі атрымліваецца, што тут што кажа спадар Пётр, калі прагаласуе умоўна 2000 чалавек і зможа прымаць такія кардынальныя рашэнні, ці не атрымаецца, што
Координаційну раду певні особи, які дійдуть там до влади, використають просто для того, щоб знову уводить некую політичну нестабільність. Коли білорусів перестануть слухати на міжнародній арені, коли ми знову потонем у гэтых конфліктах і розборках. Я так не думаю, тому що йдуть той же Латушка, і він так само на міжнародній арені має добрий якби, попит, і його там і по польській телевізії показують. То бок, я не думаю, що так відбудеться. Ні. То бок, буде конструктивно. Буде конструктивно. Дякую, спадарства, за гэтую размову. Сергей Беспалаў, Пётр Маркелаў, спісы «Незалежныя беларусы» і «Воля» былі у нас у студыі.